дзень, паважаныя сябры! Вас вітае дзіцячае аматарскае аб'яднанне мадэліравання адзення чараўніцы. Сёння ў нас чарговае адкрытае паседжанне, якое пройдзе ў форме інтэрактыўнай прэзентацыі лялек-матанак кола жаночага лёсу. Нашы продкі яшчэ здаўна шчыра верылі, што лялькі, зробленыя сваімі рукамі, аберагалі іх ад нячыстай сілы, прыносілі ў хату дабрабыт і парадак. Лялькі вырабляліся амаль на ўсе выпадкі жыцця. Кожная мела сваё прызначэнне, служыла абярэгам для сям'і, была гульнёвай для дзіцяці ці з'яўлялася абрадавай і выраблялася з розных святкаванняў. Беларусы вельмі трапятліва ставіліся да вырабу лялек-абярэгаў. Для гэтага трэба было абраць пэўны час і нават пэўны настрой. Ляльку рабілі на працягу аднаго дня, а дакладней за адзін прысест. Сабраўся з пазітыўнымі думкамі, натрапіў на майстрой і майструй. Суправаджалі ж лялькі-абярэгі чалавека ўсё жыццё, ад самага нараджэння ці нават раней. А вось строгіх патрабаванняў наконт убрання лялек абярэгаў няма. Яны могуць быць апранутыя выключна на густ майстрыкі, але абавязкова з выкарыстаннем чырвонага колеру. Галоўнае – гэта думкі, з якімі вырабляецца лялька. Пакосніца. Пакосніца – абярэг касцоў. Яна робіцца ў светлым адзенні, перавязваецца чырвонай ніткай, абярэжныя крыжы. Можа стаяць на пакосе або ў капе з сенам. Перадасцерагае касца ад парэзаў і траўмаў. Са збанком нясе ваду касцам. Жніца. Жніца – лялька першага снапа, памочніца ў жніве. Рабілі гэтую ляльку перад тым, як пачыналі жніво. Першыя зрэзаныя каласы прывязвалі ляльцы на пояс. Ляльку клалі на паласу і ад яе пачыналі жаць. Падарожніца. Падарожніцу заўсёды бралі з сабою дарогу. Яна маленькая, сціплая, без ніякіх лішніх рэчаў, заўсёды з катомкам, як у дарогу, каб падсілкавацца. Па павер'ях такая лялька высцілае шчаслівую дарогу і зберагае гаспадара далёка ад дому. Успешніца. Успешніца рабілася для дбайных людзей, каб усюды ўспяваць, ніколі не спазняцца. У руках трымае кошачак, нясе дабро і поспех. Жаданніца. Жаданніца – гэта дзяўчачая лялька. Яе нікому не паказвалі, захоўвалі ў сваім пакоі побач з люстэркам. Загадваючы жаданне, яе ўпрыгожвалі чарговай стужкай, пацеркамі, кветачкамі, нават цукерачкамі. Радасцея. Радасцея – абярэг добрага настрою і радасці. Ручкі гэтай лялькі заўсёды глядзяць угару. У яе прыгожае яркае адзенне, абавязкова ў кветкі і яркая хустка. Берагіня роду. Берагіня роду ахоўвала ўвесь род і ставілася ў хаце ў чырвоным куце. За поясам гэта лялька мела мяшочак з зернем і грошыкам, каб усе члены роду жылі ў дастатку.
До нових зустріч!